Вітаю сябры, у гэтым відэа будзе пераказ твору Владзіміра Караткевіча «Паром на бурнай рацэ». Гэты твор пісаўся як пралог да рамана «Леаніды не вернуцца да зямлі». Альбо ёсць яшчэ другая назва гэтага рамана «Нельга забыць». Але здарылася так, што «Паром на бурнай рацэ» пачаў успрымацца і як самастойная, скончаная гісторыя. У аснову апавядання пакладзена сямейная легенда аб удзеле ў паўстанні 1863-64 гадоў прадзеда Караткевіча Тамаша Грыневіча. Пісьменнік апісвае час, калі паўстанне ўжо амаль затухла, тым не менш пагроза для ўрадавых войск не знікла, бо разрозненыя групы паўстанцаў усё яшчэ блукалі па лясах. Дарэчы, Караткевіч у гэтым апавяданні часта ўжывае лексіку 19 стагоддзя. Напрыклад, у якасці сіноніма для слова «паўстанцы» ён выкарыстоўвае слова «інсургенты». Дарогу на поўнач кантралявалі інсургенты. Так пачынаецца твор. І трапіць у размяшчэнне коннага палка можна было толькі адным з двух шляхоў. Альбо ў Брод праз Друзь, альбо больш карацейшай дарогай праз Дняпро, хоць гэта і было больш небяспечным. На 50 вёрст вагінастага рэчышча быў толькі адзін паром, і гэты паром размяшчаўся на вярсту вышэй ад горада. Аддаць гэты паром у рукі паўстанцам было нельга, таму што тады страцілася б сувязь паміж часцямі карных войск, і паўстанцы змаглі б лёгка іх разбіць паасобку. І вось, каб захаваць кантроль над гэтым паромам, на супрацьлеглы ад горада бераг Дняпра генерал Фікельмонт выслаў роту салдат. Камандаваў гэтай ротай капітан Пора Леановіч. Але капітану не вельмі давяралі як ураджэнцу Магілёва і нашчадку сепаратысцкай фаміліі. Пад сепаратыстамі разумеюцца прыхільнікі адасаблення нацыянальнай меншасці. У дапамогу капітану Пора Леановічу паставілі капітана Юрыя Горава, прадстаўніка старой маскоўскай фаміліі. Гораў быў ранены ў сутычцы з паўстанцамі пад Ракавам і адасланы ў тыл на лячэнне і адпачынак. Праўда, у гэты трывожны жнівень 1863 года тылу не было. Вайна была паўсюль. Караткевіч піша, белыя спрачаліся з чырвонымі. Гэта значыць, землеўладальніцкая шляхта і буржуазія былі ў контрах са шляхтай дробнай, беззямельнай, інтэлігенцыяй, гараджанамі, часткова сялянствам. Гэта былі дзве групы паўстанцаў, якія проста па-рознаму бачылі свае мэты змагання з царскім урадам. Паўсюль было неспакойна. Успыхвала, згасала і зноў успыхвала абурэнне палітыкай цара. У жыце стаялі шыбеніцы, і хоць хлеб і аднолькава смачны для ўсіх, на якой мове яго не назавеш, але галоўным тады быў не хлеб, змагаліся за свабоду. У канцы ліпеня генерал Фікельмонт даў загад знішчыць усе чаўны на Дняпры, і ў Прыдняпроўі палелі кастры бярвенню, з якіх інсургенты маглі б звязаць плыты. Кардон, які абараняў паром, жыў нервова і напружана, хаця аб'ектыўна баяцца не было прычыны, таму што цэнтр паўстання ўжо даўно перамясціўся на захад. Яшчэ на пачатку лета асноўны атрад паўстанцаў Прыдняпроўя быў разгромлены, а яго камандзір Усяслаў Грынкевіч быў узяты ў палон і асуджаны на смерць. Цяпер ён сядзеў на гарадской гауптвахце і чакаў пакарання. Гаварылі пра тое, што ў лясах усё яшчэ блукалі асобныя атрады паўстанцаў. І, як заўсёды на вайне, нічога не было вядома дакладна, таму кардон калаціла ліхаманка жаху. А таму нікога не здзівіла, калі 18 жніўня над вячоркам на кардон прыскакаў улан на ўзмыленым кані. Ён штосьці ўсхвалявана шапнуў Пора Леановічу, а затым гэтага афіцэра коннай арміі пераправіў на другі бераг Гораў. Парыла нясцерпна, і Гораў падумаў, што, напэўна, будзе вераб'іная ноч. Так раней нашыя продкі называлі навальнічную ноч у жніўні з такой моцнай залевай і з такімі маланкамі, што ў іх святле нават вераб'ю не было дзе схавацца. Гораў успомніў пра Маскву. Напэўна, там зараз цішыня, людзі вяртаюцца з дач, маменька недзе моліцца за сына, і Надзін, якую ён ужо цэлы год не бачыў, напэўна, усміхаецца. Ён падумаў, што як толькі скончыцца вайна, ён вернецца ў Маскву і абавязкова скажа дзяўчыне, што вельмі сумаваў па ёй. Да рэчаіснасці яго вярнуў стрэл. Гэта ў двары практыкаваўся ў стральбе капітан Пора Леановіч. У гэтага чалавека быў сухі, прыгожы твар, белыя валасы і бакенбарды, а яшчэ страшнаватыя блакітныя вочы, у якіх адлюстроўвалася пагарда да ўсяго.
На твары паўз брыво і левую скронь праходзіў шнар, і Гораў ужо ведаў, што Пор Леанович меў славу заўзятага дуэлянта. Пасля Пор Леанович і Гораў увайшлі ў хату, селі за стол. Звычайна маўклівы і заўсёды іранічны калега Горава гэтым разам быў на дзіва гаваркі. Ён куляў адну чарку за другой. І ў нейкі момант Пор Леанович сказаў Гораву, што яму, мабыць, яшчэ пашчасціць калі-небудзь убачыць такую з'яву, як дажджы Леанід. Справа ў тым, што кожныя 33 гады зямля трапляе ў зорны дождж. І тады ляцяць на зямлю зеленаватыя фасфарычныя Леаніды. І выглядае гэта так, быццам бы Бог, шморгаючы запалкамі, правярае, ці ўсё яшчэ людзі на зямлі ліюць кроў. І ляцяць так тысячагоддзямі Леаніды, і кожны раз бачаць яны адно і тое ж, што людзі па-ранейшаму гвалцяць адзін аднаго і п'юць адзін у аднаго кроў. Так гаварыў Пор Леанович, а Гораў яго слухаў і з трывогай паглядаў у акно. Хмары зацягвалі неба з неверагоднай хуткасцю, а насупраць гарэлі вясёлым шаленствам страшныя вочы Леановича. І Гораў у нейкі момант падумаў, што гэты чалавек небяспечны. Ён драпежнік, у душы якога зусім няма месца для пакут сумлення. І тут за акном уступіла ў свае правы вераб'іная ноч. Паліло так, што, здавалася, паветра было менш, чым вады. Маланкі асвятлялі ўсё навокал. Гаворка за сталом працягвалася, і Леанович пачаў разважаць пра свой народ, які, як выявілася, ён не паважаў і нават пагарджаў ім. Юрый унутрана абурыўся і заўважыў, вы ж дваранін, павінны паважаць традыцыі. А калі увайшоў увесь мокры салдат Іван і папрасіў дазволу каравул выставіць, бо вада ўсё прыбывае і людзі могуць патапіцца, Леанович не даў свой дазвол. Як толькі салдат выйшаў, капітан працягнуў свае разважанні. Па галаве трэба біць гэтае быдла, і нашае, і вашае, і польскае, і усялякае. Яны іншага не вартыя. А потым ён агучыў сваю філасофію жыцця. Пакуль моц не на тваім баку, маўчы і падпарадкоўвайся. А як толькі сам уваб'ешся ў сілу, нікога не шкадуй, ідзі па трупах. З людзьмі усялякія сродкі добрыя. Галоўнае стаць на той бок, які выйграе. Гораў падышоў да акна, угледзеўся ў цемру і заўважыў, што нехта прыехаў. Затым ён накінуў плашч і выйшаў, а праз нейкі момант вярнуўся разам з жанчынай. Яна была прыгожая. У яе былі густыя цёмныя бровы, бліскучыя агромістыя вочы і прыпухлы маленькі рот. Яна папрасіла, каб яе тэрмінова пераправілі на другі бераг. Гэта была жонка кіраўніка атрада паўстанцаў Усяслава Грынкевіча. І яна везла ў крэпасць памілванне мужу, падпісанае графам Мураўёвым. Пакаранне замянілі пажыццёвай катаргай, і ёй трэба было паспяшацца, бо яе мужа маглі забіць у любую хвіліну. Пор Леанович ветліва, але цвёрда сказаў, што зможа пераправіць яе на другі бераг толькі раніцай. Такі загад. Гораў падумаў, што, напэўна, начальнік кардона здзекуецца, як можна не дапамагчы жанчыне ў такой справе. І ён выказаў гатоўнасць тут жа паехаць з ёй. Але Леанович усміхнуўся і нагадаў яму, што ён не зможа. У яго рука параненая. Ён жа праявіў сябе героем у бітве з паўстанцамі. Жонка Грынкевіча не губляла надзеі пераканаць Леановича дапамагчы ёй, але ўсё марна. На яго не дзейнічалі ніякія аргументы. Яго не кранала ні моц кахання, не тое, што Грынкевіч змагаўся ж не за сябе, а за народ, за волю народа. Гэта ж і ваш народ, пан капітан, сказала жанчына. І твар Леановича скрывіла нейкая жудасная грымаса. А затым, нічога так і не дабіўшыся, яна назвала яго нізкім чалавекам і накіравалася ў адведзены для яе пакой. Гораў атрымаў у свой адрас папрок за сваю пазіцыю. Леанович нагадаў Гораву, што гэта яго, здаецца, прыставілі наглядаць за ім, а не наадварот. Юрый аслупянеў, а потым кінуўся прэч з пакоя. Ён у думках пагражаў Леановичу самымі жахлівымі помстамі, але у той жа час ён разумеў, што Пор Леанович меў рацыю, ён выконваў загад. На яго баку было права вайны, якой яны абодва служаць. А затым нечакана для сябе Гораў запытаўся ў салдата Івана, ці не ведае ён, як можна было пераправіцца на той бераг зараз жа. І салдат прызнаўся, што ёсць адзін човен, прыхаваны для рыбнай лоўлі. І праз нейкі момант яны ўтраіх, салдат Іван, Гораў і жонка Грынкевіча, сядзелі ў чаўне і плылі на той бераг.
Ім даводзілася кожныя 5 хвілін выліваць з чаўна ваду. З неба ліло, човен скакаў па хвалях, за бортам раз'юшана пляваўся Дняпро. І калі нарэшце паказаўся бераг, Іван з палёгкай уздыхнуў. Добра, што не патанулі. А жанчына адказала: «Мы не маглі патануць, бо мы неслі жыццё». Затым яна падзякавала ім за дапамогу і знікла ў цемры. Вяртаючыся, Гораў убачыў пора Леановіча на паромным прычале. Ён з іроніяй у вачах глядзеў на Горава, на човен, а затым сказаў, што дарэмна ўсё ж Юрый пайшоў на парушэнне прысягі. Гораў адказаў, што той не афіцэр, хто не дапаможа жанчыне ў такіх абставінах. А пора Леановіч зноў усміхнуўся і запытаўся, няўжо Гораў усур'ёз думае, што граф Мураўёў так лёгка выпускае людзей з пятлі. І Леановіч тут жа патлумачыў. Граф Мураўёў нібыта замяніў пакаранне пажыццёвай катаргай, адправіў з гэтым паведамленнем жанчыну, а сам за 2 гадзіны да таго з губернатарскай поштай адправіў фельд'егера, каб на месцы паспяшаліся пакараць Грынкевіча. Гэтага фельд'егера Гораў сам вечарам пераправіў цераз Дняпро. Памятаеш ён таго улана, конніка? Гэты улан і перадаў Леановічу загад затрымаць жанчыну да 3 гадзін раніцы. У выніку жонка Грынкевіча спазнілася ўсяго толькі на 10 хвілін. Пра гэта крыху пазней паведаміў улан, які вяртаўся з горада. А яшчэ улан перадаў пора Леановічу падзяку ад генерала Фікельмонта за дасканала выкананы загад. Гораў, калі пачуў гэта, сказаў Леановічу, што ён нягоднік. А затым быў выклік на дуэль. І пора Леановіч сказаў, што ён таксама будзе страляць левай рукой, бо у Горава правая не ў парадку. Дамовіліся, што той, каму пашанцуе забіць другога, нікому нічога не раскажа пра дуэль. Страляліся яны без секундантаў. І здарылася так, што менавіта Гораў нанёс смяротную рану Леановічу. Ён кінуўся на дапамогу і убачыў у вачах Леановіча здзіўленне і нешта яшчэ. Гораў тросся ад непапраўнасці зробленага, а Леановіч на апошнім дыханні сказаў яму «дзякуй». А праз 2 дні пасля дуэлі Гораў зноў убачыў жонку Грынкевіча. Ён расказаў ёй пра падман Мураўёва, а таксама прызнаўся, што Леановіча забілі зусім не паўстанцы. А жанчына, здаецца, і сама здагадалася. Яна сказала Гораву, што ён сваёй мужнасцю дадаў мужнасці і ёй, і цяпер яна дакладна ведае, што ёй рабіць. Яна паедзе ў Вільню, сустрэнецца з Мураўёвым і скажа яму ўсё, што яна пра яго думае. Гораў папярэдзіў, што гэта небяспечна. А яна адказала, што ёй усё жыццё будуць трызніцца тыя 10 хвілін, на якія яна спазнілася. А таму і не мае асаблівага значэння, што яе, хутчэй за ўсё, чакае Сібір. Затым яна пажадала Гораву шчасця з невядомай рускай жанчынай, такой жа добрай, як і ён. Неўзабаве пасля гэтага Гораў падаў у адстаўку, бо да яго пачалі прыглядацца. Некаторым смерць пора Леановіча падавалася падазронай, хоць доказаў ніякіх і не было. Праз некаторы час Гораву узнагародзілі медалём за той бой пад Ракавым, у якім ён атрымаў раненне, але гэты медаль ён не насіў. А потым была жаніцьба і Масква, усё тое, пра што ён так марыў за дзень да падзей на пароме. Вось толькі з той самай ночы ўся плынь яго існавання і думак пайшла ў зусім іншым напрамку. І не адразу Юрый гэта зразумеў, а калі нарэшце усвядоміў, яго ахапіла такая туга, што часам цяжка было заглушыць успаміны. У вачах паўставалі крыжы на ростанях, Днепр і паром. І у такія асабліва цяжкія дні, а найчасцей гэта былі асеннія дажджлівыя дні, Гораў браў паляўнічую стрэльбу, пакідаў Маскву і падоўгу блукаў у глухіх цёмных лясах. Аднойчы ён ішоў начным лесам з палявання і раптам убачыў, як аднекуль з зеніту пакаціліся тысячы хуткіх зеленаватых знічак. Гэта былі Леаніды, пра якія той далёкай навальнічнай ноччу гаварыў яму пора Леановіч. Быў 1866 год, і Гораў падумаў, што, значыць, наступным разам яны прыляцяць у 99-м. І яны будуць ляцець і сустракаць новыя пакаленні. Гораў стаяў, глядзеў на гэты зорны дождж і думаў, вось так і мы гінем. І невядома, ці з'явяцца яшчэ нашы браты, ці з'явімся мы самі на гэтай зямлі. Леаніды, хоць вачыма далёкіх нашчадкаў, дайце яшчэ раз глянуць на зорны дождж. Знікалі ў цемры зоркі, гінулі Леаніды.
На гэтым усім, спадзяюся, пераказ быў карысным, ставце падабайкі, абавязкова падпісвайцеся на канал.